Калі запытацца ў мінакоў-мінчукоў, дзе знаходзіцца гістарычны раён сталіцы Новы горад, Новы рынак, наўрад ці хто адкажа. Мы гэтае месца ведаем пад назвай Александраўскі сквер, ён жа цэнтральны і часам яго называюць Панікоўка. Дарэчы, вітаю, шаноўнае спадарства! Сёння мы даведаемся яшчэ пра адно месца сілы. Напэўна, многія бачылі гэты фонтан, самы стары фонтан сталіцы. Запушчаны ён быў у 1874 годзе, менавіта тады ў Мінску паўстаў водаправод з чыстай артэзіянскай вадой. Таму гэта своеасаблівы помнік водаправоду. Цікава, што ў 19 стагоддзі, калі адкрылі гэты фонтан, у вадзе можна было ўбачыць рыбак і чарапах. А калі яны зніклі, мінскія газеты пісалі: «Цяпер чыгунны лебедь з хлопчыкам дарэмна адкрывае сваю дзюбу». Дарэчы, яшчэ ў 1960-е гады фонтан па колу ўпрыгожвалі сімпатычныя жабкі, з якіх таксама лілася вада. Пасля яны зніклі, а нядаўна вярнуліся, абноўленыя. У скверы ёсць найважнейшы будынак для ўсёй Беларусі. І гэта нават не адміністрацыя прэзідэнта, узведзеная ў даваенны час. Нас жа цікавіць галоўная сцэна краіны – Купалаўскі тэатр. Ён быў пабудаваны ў 1890 годзе на рагу вуліц Падгорнай і Петрапаўлаўскай, цяперашняй Карла Маркса і Энгельса. Аздабленне будынка ўпрыгожвалі калоны за мурамі, габелены і герб Мінскай губерніі над сцэнай. Падлога і сцэна залы ўтваралі адну прастору, дзе публіка танцавала падчас баляў разам з зоркамі Пецярбурга, Вільні, Масквы, прямо ў дэкарацыях. Прыйшоў 1917 год. У тэатры праходзяць выключна важныя падзеі. Тут нараджаўся беларускі прадпарламент. Так выказваўся і ўспамінаў грамадскі дзеяч Кастусь Езавітаў. І сапраўды, першы ўсебеларускі сход у снежні 1917 года, праведзены тут, адыграў важнае значэнне. Каб вырашыць лёс радзімы, сюды прыехала больш 1900 дэлегатаў. Бальшавікі дазволілі з'езд, але пільна сачылі за тым, што там адбывалася. Ім не спадабаўся размешчаны на сцэне нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Яны нават спрабавалі яго зрываць. Зразумеўшы, што ідзе ўсё да большай самастойнасці Беларусі, у ноч з 17 на 18 снежня 1917 года бальшавікі учынілі разгон і арышты. Тым не менш, падпольна працягнуў дзейнічаць выканкам рады ўсебеларускага з'езда, з якога пасля ўтворыцца народны сакратарыят Беларускай Народнай Рэспублікі. Такім чынам, з'езд у тэатры стаўся важным крокам да абвяшчэння беларускай незалежнасці. Удзельнікі з'езда прыгадвалі, што тут здзяйснялася літургія станаўлення беларускага народа. Цікавы факт. У паслярэвалюцыйны час у тэатрах было дазволена есці цукеркі, лузгаць семкі і нават ласавацца марозівам. Памятаюцца словы адной з гераіняў п'есы тутэйшай Насты Пабягунскай, якая дзіўным чынам разумела свабоду. Яна казала: «Ёсць, напрыклад, свабода. Што хачу, тое раблю. Узяць хоць бы тое, хто ў Мінску да рэвалюцыі лузгаў семачкі. Ніхто і нідзе. А цяпер усе і ўсюды. І дома, і на вуліцы, і ў тэатры. Лузы сабе і лузы, шапку на вушу нацягнуўшы». Збольшага, усе былі за такія свабоды, апроч хіба дырэктароў тэатраў. Мясцовыя газеты такіх рэтраградаў часам называлі марожана-ненавіснікамі, а іх жа можна было зразумець. Часта абгорткі пасля прадстаўлення заставаліся каля месцаў гледачоў. А няхайная прыборка часам выметала ўсё гэта пад падлогу. І не дзіўна, што пры рэканструкцыі тэатра ў 2000-х годах знайшлося дзесятак абгортак ад цукерак 100-гадовай даўніны. І нават напамін пра 1917 год картку з бел-чырвона-белым сцягам і надпісам «Няхай жыве вольная Беларусь». Пад гэтым сцягам стваралася Беларуская Народная Рэспубліка. Яшчэ зараз прынята лічыць, што беларускі дзяржаўны тэатр быў урачыста адкрыты ў верасні 1920 года. Насамрэч жа гэта адбылося на 2 гады раней, яшчэ пры БНР. Гэту інфармацыю нельга было агучваць за савецкім часам, бо ўсё мусіла паказваць пачатак толькі дзякуючы савецкай уладзе. Але архіўныя матэрыялы сведчаць на карысць іншай версіі. Дзяржаўны тэатр тут паўстаў за часамі Беларускай Народнай Рэспублікі. Адметна, што ў год адкрыцця тэатра 1890 у Мінск пераехала сям'я Луцевічаў. Маленькі 8-гадовы Янка Купала мог дзівіцца на новы будынак і не здагадвацца, што некалі тут будуць пастаўлены большасць ягоных драматычных твораў, а сам тэатр будзе насіць яго імя. Дарэчы, у Александраўскім скверы пасляваенны час да 1972 года тут побач будзе пастаўлены помнік паэту, адзіны ў горадзе. Пасля
Паўстане новы у Купалаўскім парку, а гэта перавязуць у Вязанку, месца нараджэння Янкі Купалы. Янка Купала – аўтар знакамітай п'есы тутэйшая, якая пры жыцці творцы была пастаўлена толькі аднойчы на вялікай сцэне. Рускі рэжысёр Мікалай Папоў не збаяўся рэалізаваць пастаноўку ў 1926 годзе. Улады позна спахапіліся, што дапусцілі палітычную памылку, далі дазвол. У пратаколах галаўліта, галоўнай цэнзурнай арганізацыі, адзначалася, уся п'еса перапоўнена як замаскіраваных, так і яўных выпадаў супраць савецкай улады. П'еса была забаронена і толькі ў 1980-х годах вернута ў рэпертуар, пасля зноў забарона і зноў вяртанне. Нялёгкі лёс смелага купалага слова. А ўсе спробы забараніць не дзіўныя. Бо словы галоўнага героя п'есы Янкі Здольніка не даспадобы некаторым за іх рашучасць і праўдзівасць, якімі раскошамі матэрыяльнымі нас не надзялілі. Ніколі яшчэ не будзем шчаслівы, пакуль чужая воля будзе гаспадаром над нашай воляй. Каб гэтага не было, мы павінны растаптаць, зніштожыць даўгавечную ману, якая вучыць, што мы не ёсць мы, што мы нейкае нешта, якое абы накарміў, як быдлё, дык і сыта будзе. Мы павінны душу нашу народную выявіць у сваім «я», у сваёй самабытнасці і смела сягнуць па сваё неабдымнае права распараджацца гэтым сваім «я». Адметна, што яшчэ ў 1980-х годах тэатр Янкі Купалы стаўся адным з першых месцаў ва ўсёй краіне, дзе лунаў бел-чырвона-белы сцяг. Самі акцёры вывешвалі яго на даху будынка пасля спектакляў. Прыходзіла савецкая міліцыя, сцяг здымала, але пасля ён зноў там з'яўляўся. І нават малая сцэна купалаўскага тэатра стаіць на вельмі важным месцы. Бо тут у 19 стагоддзі размяшчаўся драўляны дамок Чэслава Манюшкі, бацькі знакамітага кампазітара, заснавальніка польскай і беларускай оперы Станіслава Манюшкі. Маленькі Стась тут забаўляўся і сваволіў. Купалаўскі тэатр – пульс жыцця краіны. Пасля падзеяў жніўня 2020 года большасць супрацоўнікаў вырашылі не мірыцца з гвалтам і заступацца за кожнага, калі некага звольніць. І калі так сталася, то большасць іх пакінула гэты будынак. І гэта не выпадкова, бо Купалаўскі тэатр – месца вольнага беларускага духу, смелых людзей і надзеі на тое, што ўсё станецца належным чынам. Шчыры дзякуй за прагляд. Падтрымайце наш выпуск каментаром або падабайкай, гэта дапаможа прасунуць на YouTube наша відэо. І ўнізе можна знайсці ўсе неабходныя спасылкі. І, канешне, варта памятаць, дзе знаходзіцца беларускае месца сілы.